Трэцяга кастрычніка чацвер у эфіры Белсат-Зум актуальныя навіны і аналітыка цягам бліжэйшай паўгадзіны вашай увазе. Віталь Бабін разам з вами, вітаю, і мы пачынаем. Ганна Канапацкая зноў ідзе на выбары, каго ў выніку зарэгіструе лукашэнкаўскі ЦВК. Олег Гайдукевич сцвярджае, што КДБ вярбуе беларусаў і масава засылае іх у Польшчу. Колькасць агентаў можа складаць больш за палову тых, хто з'ехаў. Дзень цвярозасці. Колькі гарэлкі выпіваюць беларусы штогод. Мы не сябруем супраць трэціх краінаў, заявіў Александр Лукашенко. У палацы незалежнасці ён прыняў прэм'ер-міністра Азербайджану Элия Асадова, які прыбыў у Беларусь з афіцыйным візітам. Лукашенко назваў прэзідэнта гэтай краіны Ільхама Аліева сябрам і братам, ды паабяцаў зрабіць для Баку ўсё магчымае. На меркаванне Лукашэнкі Менск і Баку не парушаюць ніякіх нормаў міжнароднага права, а робяць сваю справу дзеля сваіх народаў. Азербайджан, паводле дыктатара, адносіцца да ліку найбліжэйшых да Беларусі краінаў і стаіць у адным шэрагу з Расіяй. Маўляў, настаў час паскорыць рэалізацыю двухбаковых эканамічных дамоўленасцяў паміж Беларуссю і Азербайджанам. У сваю чаргу прэм'ер-міністр Азербайджану Элия Асадов ад імя прэзідэнта Азербайджану Ільхама Аліева запрасіў Александра Лукашэнку на канферэнцыю Баку рамкавай канвенцыі ААН аб змяненні клімату, што адбудзецца ў Баку ў лістападзе. З намі на сувязі палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч. Спадар Валер, вітаю вас. Мы ўсё зробім для Азербайджана, што патрэбна, кажа Александр Лукашенко ў размове з прэм'ерам гэтай краіны. Пра што можа папрасіць Баку Менск і што Лукашенко можа папрасіць узаем? Ці можа весціся гаворка таксама пра гандаль падсанкцыйнымі таварамі? Я думаю, што абмяркоўвалі ўвесь комплекс дачыненняў, асабліва эканамічных. Не так давно Александр Лукашенко быў у Азербайджане, прычым быў якраз у тым рэгіёне, які раней называўся Нагорны Карабах. І там вялікая праграма будаўніцтва, адбудоўвання гэтага рэгіёна Азербайджана, і Лукашенко вельмі настойліва прасіў прэзідэнта Азербайджана Ільхама Аліева падключыцца да гэтай праграмы, каб беларускія будаўнікі там паўдзельнічалі. Ну і я думаю, што магчыма дзеля рэалізацыі вось гэтай праграмы і прыязджаў прэм'ер Азербайджана. Ну, але не толькі, там шмат аспектаў супрацоўніцтва і у вайсковай сферы, і, магчыма, там сапраўды гаворка ішла пра падсанкцыйныя тавары, но гэта можна толькі меркаваць. Хочу звярнуць увагу, што, скажем так, актыўнае развіццё адносін Беларусі з Азербайджанам адбываецца на тле пэўнага пагаршэння адносін Беларусі з Арменіяй. Там бакі на даволі высокім узроўні абмяняліся даволі рэзкімі заявамі. Лукашенко ўвесь час крытыкуе кіраўніцтва Арменіі за тое, што яно аддаляецца ад Расіі, і пачалі палепшаць стасункі з Захадам. Вось, яшчэ цікавы момант. Звычайна раней кіраўнікі Беларусі і Расіі абменьваліся візітамі па чарце. Толькі спачатку лідар адной краіны едзе з візітам у другую сталіцу, потым наадварот. Але апошнім часам эта чарговасць збілася. Лукашенко ўжо 2 разы быў у Азербайджане, а Аліеў чамусьці не едзе. Вось даслаў прэм'ер-міністра. Я думаю, што Лукашенко з большым імпэтам вітаў бы менавіта Аліева тут. Ну, але што ёсць, то ёсць. Ну і нездарма, напэўна, Лукашенко кажа, што мы не сябруем супраць трэціх краінаў, то бок, напэўна, маючы на ўвазе акурат Арменію. Так, я думаю, што вось гэтая рэпліка якраз скіравана на адрас Арменіі, але калі ён быў у Азербайджане, ён там нагаварыў шмат такіх рэчаў, якія выдавочна выдавалі яго антыармянскую пазіцыю, што і выклікала
зразумелае нездавальненне ў Ереване. Таксама у Александра Лукашэнкі ёсць пэўныя праблемы з іншым хаўруснікам па ДКБ. Гэта з Казахстанам. Вось пару дзён таму, калі ён прымаў паслоў у Менску і сустракаючы пасла Казахстану, ён сказаў, каб той перадаў прывітанне Такаеву і не чытаў непатрэбных СМІ. Напэўна, што ёсць нейкія напружанасці паміж Лукашэнкам і Такаевым, пра што можа весціся гаворка? Лукашенко и Такаев обменивались, скажем так, некими такими неприемными репликами на разных саммитах АДКБ, Евразийского экономичного союза. Я думаю, что тут Такаеву не спадоб тое, что Лукашенко активно агитуе за союз России. Ён неким стал таким адвокатом Кремля, адвокатом Путина, невыпадково его называют пресс-секретарем Путина. На разных форумах, ці то СНД, ці то ДКБ, ці то Евразийского экономичного союза, ён увесь час попракае іншых чальцоў гэтых союзаў у тым, што яны не хочуць падтрымоўваць Россию у яе супрацьстаянні з Захадам, што яны працягваюць мець недрэнныя стасункі з краінамі Еўрапейскага звязу і США. І Такаеву, як краіне даволі вялікай, як краіне, якая спрабуе гуляць адразу на некалькіх пляцоўках, спрабуе супрацоўнічаць з рознымі краінамі, не толькі з Россией, а і з Захадам, з Китаем, з Турэччынай. Вось такая агітацыя Лукашэнкі не даспадобы. Калі кіраўнікі іншых краін, можа, з меншай вагой міжнароднай маўчаць, то такая, адкрыта кажа тое, што яго не задавальняе. Я думаю, што ў гэтым прычына напружанасці. Рознае стаўленне да праблемы супрацоўніцтва з Россией. Зараз таксама можам назіраць пачатак новай гандлёвай вайны паміж Казахстанам і Расіяй. На ваш погляд, Александр Лукашенко якую можа заняць пазіцыю ў гэтым? Самай лагічнай пазіцыяй было проста маўчаць і не лезть у гэтыя канфлікты паміж другімі краінамі. Это нормальная логика, нормальная практика дыпламатыі. Калі цябе гэта не тычыцца, то лепш прамаўчаць і не ўлезаць у гэтую сварку іншых краін. Але для ці ўстрымаецца Лукашенко, цяжка сказаць. Я думаю, што на нейкіх саммитах, якія звычайна перад Новым годам адбываюцца, Лукашенко можа пракаментаваць неяк гэтую сітуацыю. Тут все залежыць ад таго, наколькі гэты канфлікт гандлёвы будзе працяглы, моцны, можа ён хутка і скончыцца. Паграшаюцца стасункі паміж рэжымам Лукашэнкі і заходнімі краінамі ў сувязі са зваротам Літвы ў міжнародны крымінальны суд. На ваш погляд, якую тактыку можа заняць зараз Александр Лукашенко? Я думаю, афіцыйны Менск будзе чакаць тактыку чакання, тактыку, скажем так, не паскорыць працэс прыняцця некага рашэння. Лукашенко, зразумела, не хацеў бы, каб там пачалося расследаванне, каб гэта расследаванне закончылася некім ордарам на арышт ці то самого Лукашэнкі, ці то некіх людзей, адказных за парушэнне правоў чалавека. Таму у гэтай сітуацыі самым, так сказать, аптымальным было б не нагнятаць напружанасць, не рабіць крокі па эскалацыі канфлікта і з суседзямі, увогуле з Захадам, трошкі прыцішыць рыторыку антызаходнюю, і працягваць нейкія жэсты, рабіць вызваленне новых палізняволеных, по працэдуры памілавання, там яшчэ нейкія жэсты можна рабіць. Гэта была б самая разумная тактыка, каб не падліваць алею ў агонь
І гэта, магчыма, неяк паўплывала б на канчатковае рашэнне. Ці будзе менавіта такая тактыка, цяжка сказаць. Але тут сапраўды ёсць пэўныя варыянты. І цалкам не прадвызначана рашэнне крымінальнага суду. Там могуць быць розныя рашэнні, могуць быць увогуле не прыняць да расследавання, могуць правесці расследаванне не ў выніку не прыйти к нейкім рашэнням, таму што, маўляў, тыя дзеянні, якія робіць рэжым, не падпадаюць пад статут крымінальнага суду. Такое рашэнне можа быць. Таму в этой сітуацыі лепш пачакаць і не паліць канчаткова мосты. Такая была логіка нармальная з боку афіцыйнага Мінску. Ці будзе яна такая? Цяжка сказаць. Сімвалічна будзе, калі міжнародны крымінальны суд выдасць ордер на арышт Лукашэнкі акурат да наступных прэзідэнцкіх выбараў. Бачым, што Лукашенко распачаў такую падрыхтоўку, і вось ідуць актыўныя абмеркаванні ў інтэрнэце, у тым ліку пра тое, хто ж будзе спойлерам на гэтых выбарах. І Александр Кнурович, напрыклад, заклікае галасаваць за лідара ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі Олега Гайдукевіча, ці то жартам, ці то на паўсур'ёз. Як бы вы, спадар Валер, ацанілі ось такую инициативу, такую стратегию? Тут, бачите, розныя ёсць стратегии. Одни закликают не ходить увогуле на выборы, другие закликают прийти и поставить галочки супраць усіх. Іншыя закликаюць по принципу разумного голосования пайсці и дружно проголосовать за кагосьці іншага, как показать, что называется, фигу кукиш у кишени. Ну вот Конопатская объявила, что собирается идти на выборы, Гайдукевич. Ну, видите, когда Гайдукевич пошел, и оппозиция закликала своих прихильников вести и проголосовать за Гайдукевича, и за Гайдукевича проголосовала шмат, я не зайдрушчу Олегу Сергеевичу. Я думаю, что Лукашенко это вельмі моцна не спадабаецца. І тады кар'ера яго пры Лукашенку вельмі моцна пойдзе на спад. Я ўвогуле могу прагназаваць, што Гайдукевича ўвогуле могуць не дапусціць. Потому что на фоне, скажем так, не вельмі маладога і не вельмі здаровага Лукашэнкі, энергічны, чымсьці харызматычны, Гайдукевич выглядае вельмі бойка. І гэта зноў жа нават без усякіх дзеянняў апозіцыі можа прывесці да таго, што пэўная частка людзей пачне за яго галасаваць. Глядзіце, у 2020 годзе Гайдукевич пайшоў на выбары, а потым раптам зняўся. Бо Лукашенко з Гайдукевичем як бы працавалі на адным электаральным полі і яго прымусілі зняцца. Таму я не ўпэўнены, што Лукашенко дапусціць да выбараў нават Гайдукевича. А спадарню Конопатскую, ці яна будзе ўспрымацца як спойлер, ці альтэрнатыўны нейкі кандыдат? Цяжкае пытанне. Я думаю, што гэта будзе тэма вельмі доўгіх і цяжкіх развагаў у атачэнні Александра Лукашэнкі. Ці варта дапускаць Конопатскую, бо один раз апёкшыся на Светлане Ціхановскай, як бы паўтараць эксперымент таксама рызыкоўна, хаця не цяжка до конца як бы зразумець поўную стратэгію, тактыку каманды Лукашэнкі. Я думаю, што пакуль яе дакладна і няма. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. А мы вяртаемся да спадара Гайдукевіча, які ў эфіры агенству «Мінск новасці» заявіў, што ледь не палова беларусаў, якія з'ехалі ў Польшчу, завербаваная КДБ. Паводле лукашэнкаўскага дэпутата, ніхто нікуды не ўцёк. Гэта камітэтчыкі падвозяць беларусаў да мяжы з агентурным заданнем і дасылаюць працаваць у Еўропу.
Есть КГБ наша прекрасная, контрразведка. Они завербовали всех, кого надо. Все, я вам скажу так, как милиционер. Ладно, уже я сегодня откровенно разговорился. Когда я работал в МВД, когда вы говорили, вот этот был расцвет демократии, больше 70% тех, кого я видел, а мы же задерживали, приезжали, они все были завербованы. Они приходили в кабинет, начиная от лебедки, уже можешь говорить, заканчивая, там, говори правду, там все, там некоторые до сих пор не сидят. Вот никто не задает вопрос, почему кто-то с «Говори правду» не сел. Я вам отвечу вот прямо здесь. Ну пусть хрен с ним, открою секрет. Завербованы все сдали всех давно. Я помню, как они приходили, многие, фамилии надо будет потом назову, но президентской кампании назову. Значит, партия все равно будет в том или ином виде участвовать, все расскажем. Значит, он говорит, извините, я все там делаю, я же на митинг пошел, там посмотреть, там подзаписать. Значит, кто был, что. Поэтому, ребят, смотрите, как красиво работают белорусские спецслужбы. Ничего плохого в этом нету. З намі на сувязі Мацвей Купрэйчык, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол». Мацвей, вітаю вас. Ну, власна, пытанне, ці варта верыць тым лічбам, пра якія кажа Олег Гайдукевич? Мы все прекрасно знаем, что на самом деле нам может продемонстрировать Олег Гайдукевич. Это тот самый человек, ни одному слову которого верить нельзя. Это просто посчитать. Возьмем минимальную цифру, которая озвучивается в СМИ. Это что 300 тысяч белорусов выехало за пределы Республики Беларусь. Как вы думаете, сможет ли какой-либо государственный аппарат переварить 150 тысяч агентов? Это же сколько должно быть сотрудников специальных служб, милиции и так далее, чтобы просто работать и поддерживать нормальную связь со всеми этими людьми. Это просто невозможно. Поэтому это очередная ложь со стороны представителя режима. И на самом деле нету настолько активного и большого агентурного аппарата у спецслужб режима Лукашенко. Однак разом з тим ёсць факты такіх вербовак, пра якія канкрэтныя, пра якія прыблізна лічбы можа весціся гаворка, на ваш погляд? Я не думаю, что это большие цифры, мы слышим только единичные факты, то там, то здесь всплывают, да, они есть. Мы прекрасно знаем, что это работа конкретных сотрудников, которые непосредственно не должны заниматься вербовкой агентуры, которые должны приносить какую-то информацию. Но в данном случае мы можем спокойно утверждать, что таких агентов не более нескольких десятков вообще во всей белорусской оппозиции, во всем демократическом движении. Потому что нет просто физически таких возможностей содержать всех таких людей на связи и нормально с ними коммуницировать. Олег Гайдукевич сцвярджае, што калі ён узначальваў фрунзенскі РАУС Менску, то там фактычна ўсіх, каго прыводзілі ўласна ў міліцыю, усіх вербавалі. Ці вербуют людей ввогуле вось у будынках милиции, как это отбывается? Да, на самом деле такие процедуры есть, происходят, но, естественно, не всех подряд вербуют. Есть определенные объекты интереса. Я, например, когда работал в управлении по наркоконтролю и торговле людьми, у меня был объект, это лица, оказывающие интимные услуги за материальное вознаграждение. То есть девушки, так скажем, легкого поведения. Да, были те, которые представляли определенный интерес с точки зрения получения информации, и, конечно, с ними проводятся вербовочные беседы. Но чтобы всех подряд вербовать, это, конечно, я вам скажу, что такое себе удовольствие, потому что нормальный, грамотный оперативник практически с первого взгляда видит, готов ли человек поставлять информацию, будет ли он нормальным агентом, либо же это будет просто какое-то ненормальное сотрудничество, просто пустое. Але калі, напрыклад, супрацоўнік КДБ, які ў гэты момант знаходзіцца ў будынку міліцыі, ці, напрыклад, там следчы, які дае нейкі рапорт запоўніць, пратакол падпісаць, кажа, ну вось падпішы пратакол, можаш ісці, а па факту супрацоўнікі спецслужбаў лічаць гэта як факт завербаванага чалавека. Ці такое таксама можа быць? Не так это немножко происходит, потому что сотрудники КГБ чаще всего в здании милиции ничего не вербуют. Это непосредственно оперативные сотрудники, например, уголовного розыска, того же самого наркоконтроля, вербуют агентуру именно непосредственно на своих рабочих местах. Сотрудники КГБ этим занимаются непосредственно у себя в кабинете. Поэтому немножко не так это все происходит. Однако бывают разные, потому что вообще, когда я работал еще в органах внутренних дел, была такая задача, что у каждого сотрудника должно быть не менее 3 агентов на связи. И получается так, что на самом деле живых агентов, которые будут действительно исправно приносить какую-то информацию, которые будут постоянно там на связи и так далее, их не так много, как хотелось бы тем же самым карателям. И поэтому в этом плане просто есть отчетность, которую надо показывать своему руководству, что да, вот я тут выполнил план по вербовке, у меня все есть, я там такой молодец. Поэтому да, зачастую они предоставляют вот такую вот липовую отчетность просто для того, чтобы замылить глаз своему начальнику.
Узнікае пытанне, навошта такія заявы ўвогуле робяцца, калі нават просты падлік, як вы прыводзіце, можа паказаць нам, што гэта немагчыма на практыцы па сутнасці. Конечно, всегда работает, можно сказать, такое ПСО. Они пытаются запугать всех подряд, чтобы у всех развилась паранойя насчет того, что везде агенты, за мной везде все следят и так далее и тому подобное. На самом деле это просто слова очередного маленького врунишки, который пытается показать, что он тут осведомлен какой-то информацией, что он имеет какое-то влияние там среди вот этих прихлебателей диктатора Лукашенко. Хотя на самом деле тот же самый Гайдукевич — это обычная пешка, которая ничего не значит в глобальной игре. Разом з тым, на ваш погляд, што мусіць рабіць беларусы замежжа, на што звяртаць увагу, як можна вылічыць патэнцыйнага агента спецслужбаў Лукашэнкі? На самом деле универсального рецепта нет, потому что бывают очень разные ситуации. Но я бы советовал обращать внимание на тех людей, которые только появились в кругу вашего общения и начинают задавать вопросы, которые не свойственны для вашего окружения, для вашей, можно сказать, общины. Также стоит обращать внимание на тех людей, которые ведут себя слишком тихо, которые посещают все мероприятия абсолютно, например, города Белостока или города Варшавы. Они присутствуют вообще везде, но при этом всем особо не отсвечиваются, на фотографиях общих их часто не бывает, и поэтому тоже на таких бы людей я обратил внимание. Ну, естественно, стоит обращать внимание на тех людей, которые пытаются узнать о вас слишком много и даже больше, чем надо. Например, а где ты работаешь? Юристом? А где конкретно юристом? А конкретно кому ты помогаешь? А почему ты выехал? А ты участвовал в маршах протеста или нет? А если участвовал, то где, когда, в какое время, зачем и почему? А где можно фото с протеста посмотреть? То есть вот это такие моменты, которые я считаю красными флагами, на них надо обращать внимание. Перыядычна ў медыі трапляюць гісторыі, як спецслужбы замежных краінаў, напрыклад, Польши альбо Літвы, выкрываюць пры дапамозе тых жа беларускіх актывістаў патэнцыйных агентаў, шпіёнаў беларускага КДБ. Наколькі эфектыўна, на ваш погляд, працуюць гэтыя спецслужбы, каб выкрываць такія выпадкі? Они работают достаточно эффективно. Мы в том числе иногда помогаем определенной информацией по каким-то направлениям. И я скажу, что очень значительная часть нашей информации была успешно реализована. Однако, как всегда водится, я не могу рассказать больше. Дякую вялікі за гэтую размову, Матвей. Дякую вам вялікі, жыве Беларусь. На паўднёвай мяжы неспакойна. Некалькі расійскіх беспілотнікаў тыпу «Шахед» заляцелі з тэрыторыі Украіны на Гомельшчыну. Паводле сервісаў «Е-радар» і «Манітор» каля 13 гадзіны 2 «Шахеды» пайшлі курсам на Гомель і 1 у кірунку Хойнікаў. Маніторынгавы праект «Беларускі гаюн» заўважыў яшчэ адно цікавае перамяшчэнне ў бок мяжы з Украіною. Верталёт з Александром Лукашэнкам скіраваўся на Берасейшчыну ў Мікашевічы. Ці звязаныя гэтыя падзеі, пакуль невядома. Скарот навінаў дня вашай увазе. Еўрадэпутатку ад Польшы Малгажату Гасеўску абралі кіраўніцаю дэлегацыі ў справе Беларусі. Яна сябра партыі «Закон і справядлівасць» і адносіцца да фракцыі кансерватараў і рэфармістаў. Паводле Анатолія Лябедзькі, дарадцы Святланы Ціханаўскай, Гасеўска добра ведае беларускую тэму, наведвала Менск у палітыцы з 1990-х гадоў, а таму гэта добры выбар. Міністэрства інфармацыі залучыла ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў старонку былога амбасадара Польшчы ў Беларусі Артура Міхальскага у сацыяльнай сетцы X. Цяпер Міхальскі спецпрадстаўнік Міністэрства замежных справаў Польшчы у супрацы з беларускімі дэмакратычнымі сіламі і часта на сваёй старонцы ў былым твітары згадвае Святлану Ціханаўскую, Паўла Латушка ды іншых свабодных беларусаў. 1,5 гадамі пазбаўлення волі пакаралі палізняволеную Вольгу Маёрову, нібыта за зацятае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Гэткі вырак суд чыгуначнага раёну Гомля вынес яшчэ ў сакавіку, але праваабарончаму цэнтру «Вясна» пра яго стала вядома толькі цяпер. Грамадскую актывістку з Менску Вольгу Маёрову ў 2022 пакаралі 20 гадамі калоніі у так званай справе Аўтуховіча. У Руандзе выбух віруса Марбург, які выклікае смяротную хваробу. На 1 кастрычніка былі зафіксаваныя 29 выпадкаў заражэння і 10 смерцяў. Адзін меркавана хворы студэнт-медык з'ехаў у Нямецчыну. Учора праз яго перакрывалі некалькі шляхоў на чыгунцы ў Гамбурзе. Сусветная арганізацыя здароўя папярэджвае пра рызыку новай эпідэміі. Лекаў або вакцыны ад гэтага віруса на гэты момант няма.
Дзень цвярозасці адзначаюць сёння ва ўсім свеце. Беларусам як нікому варта задумацца пра колькасць ужываных спиртных напояў, бо з 2022 года наша краіна сусветная лідарка паводле смяротнасці ад алкаголю. Адмысловы рэйтынг вядзе арганізацыя World Life Expectancy. Паводле яе у Беларусі на 100 тысячаў чалавек амаль 20 асобаў паміраюць ад алкаголю. Пасля нас Расія і Манголія. Сваёю статыстыкаю падзяліўся і Белстат. Маўляў, у сярэднім беларусы ўжываюць каля 10 літраў алкаголю за год. І гэта пераважна моцны алкаголь, гарэлка і лікёра-гарэлачныя напоі. Доля ўжывання піва складае 22%, вінаградных вінаў менш за 5%, пладовых больш за 10%, шампанскіх і пеністых вінаў менш за 3%. Паводле Белстату самыя пітушчыя Віцебшчына і Магілёўшчына, а найменш алкаголь ужываюць жыхары Гомельшчыны. Паводле ініцыятывы Белпол, летась амаль 30% крымінальных злачынстваў былі здзейсненыя ў стане алкагольнага ап'янення. 10 літраў алкаголю за год на чалавека, ці шмат гэта, мы запыталіся ў доктара-псіхіатра Паўла Перапёлкіна. Калі параўноўваць гэтую лічбу з еўрапейскімі паказчыкамі, яна не вельмі вялікая. Вось я паглядзеў за 19 год, тое ж інфармацыя, якая ёсць. Гэта нібыта недзе пасярэдзіне, нават трохі бліжэй да тых, хто менш ужывае. Але тут яшчэ справа ў тым, як гэтую лічбу мы будзем разглядаць. Бок 10, амаль 12 літраў – гэта абсалютнага этанолу. Калі пералічыць на моцныя спиртныя напоі, гэта недзе 24 літраў на аднаго чалавека ў год. То бок на кожнага беларуса, кожнага з 15 гадоў і да самых старых, гэта 2 літры алкаголю моцнага ў месяц. То бок 4 бутэлькі каньяку, гарэлкі, або іншых моцных спиртных напояў. Кожную недзелю, кожны тыдзень, прабачце. Таму вось у гэтым кантэксце гэта лічба не вельмі абнадзейвае. І трэба яшчэ дадаць тое, што ёсць пэўны недавер да афіцыйнай статыстыкі беларускай, абсалютна абгрунтаваны. Мы не раз махінацыі з лічбамі бачылі, таму наколькі гэта лічба яшчэ адэкватна, яшчэ пытанне. Як мінімум, яна наўрад ці ўлічвае самаробны алкаголь, кантрафактны левы алкаголь, які таксама ёсць, і ён карыстаецца попытам, бо ён таннейшы. Таму, на самой справе, гэта праблема. Гэта сур'ёзная праблема, цалкам алкагалізацыя насельніцтва ў Беларусі. І гэтыя лічбы, яны не абнадзейваюць. На гэтым у нас усе навіны. Дзякуй за ўвагу. Да сустрэчы заўтра ў гэты ж час.